Недавно Александр Рыгорович Лукашенко загадаў сваім чыноўнікам жэстачайша кантраляваць, куды і на што ідзе замежная дапамога. Але перш чым разбірацца з далярамі, еўрамі, фунтамі стэрлінгаў, неблага было б даведацца, а куды ідуць беларускія рублі. Вось у Віцебску прадпрымальнікі пералічылі грошы ў дабрачынны фонд на закуп экспрэс-тэстаў з разліку 12 рублёў за адзін тэст. Таксама віцебскія рэстарацыі бясплатна кормяць медыкаў ужо не першы месяц. Пра гэта Радыё Свабода ўжо і казала, і здымала. Глядзіце наш сайт свабода.орг, падпісвайцеся на канал Свабода Прэміум, там пра гэта даволі падрабязна. Я зараз пра іншае. Я пра тое, што віцебляне і тэсты, і па вялікім рахунку абеды медыкам даўно ўжо аплацілі сваімі падаткамі. І вось на гэтыя грошы з падаткаў і мусілі б закупіць тэсты. Дзе гэтыя грошы? У рэзідэнцыях, у парадах, у дажынках. А вось цяпер за тэсты, якія прадпрымальнікі купілі па 12 рублёў, людзі, звычайныя віцебляне, плоцяць 40 рублёў, у 3 разы даражэй. Пытаюцца, а куды пойдуць іншыя 28 рублёў з кожнага тэста? А туды пойдуць, куды пайшлі падаткі. А славянскі базар, а парад на 3 ліпеня, і нарэшце інаўгурацыя 6 ці 7 па ліку, тут ужо саб'ешся з падлікаў. Ёсць каму вырашаць, куды і на што патраціць вашыя грошы.